Четверо в ушей у пиролеску. Жил-был один маленький, кругленький, строкатенький, черно-белый клубочек. Коли он народился, усе казали, який ж пригожий у нас трусик. А як что он тешился? Ухти! Его начали называть ухтиком. Але пухнатые клубочки нараджаются не только у трусов. У той самый день на свет з'явился и маленький зайчик. Он весь час робил «Ахти!». Его начали кликать ахтиком. Як вушастые сгубилися. Некоторые дни починаются чудовно, а іншие бывают не такими удалыми. Ахтика и ухтика чакала самая кепская раница. Учора яны посварыліся. Ухтик прахныкаў весь вечер под бэзавым кустом, нават не разобраўшы речи. А сёння? А вось ахтик был больше гаспадарлівы. Ён хутка побудаваў сабе жытло. Але да хаткі спрытнага зайчыка яму было вельмі далёка. Ну что, я сам сабе гаспадар, могу рабіць, што хачу. И гармідар. И процьму у іншых рэчаў. Напрыклад. Ці... І на агул. И скакать так высоко, як хочу. Ах ти! Нечто мне не скачется. Мусить, я захворел. Ой. И не думайте, что я сумую. Зусім не. Мне и одному добра. Никто мне не потребный. Мне и одному вельми весело. Вось убачите. Ой. Ахтик ішоў и не глядел по боках. А калі нарэшце зірнуў, вакол не было ни водной стяжинки, якая вяла до дому. Я ж заблукал. И все это за ухтика. Гэты звадливый трус недзе забавляется, а я уже николи не знайдуся. Але ухтик на другим конце пералеску зусім не забаўляўся. Увечары ён так долго сумаваў, что проспал паўдня. На что уставать? Хіба мяне сёння чакае нешта добрае? Усё сапсаваў гэты брыдкі заяц. Табе добра, ты носишь хатинку на сабе, а у мяне страхи над головой няма. Ну, вядома, я побудую такую хатку, что ахтель будет заздростить. А ты мне допоможешь, слимачок. Ухти! Доставай рыштунок, а я знайду новые брусы. Доставай, доставай. Хіба у мяне ёсць рукі, падумаў слімак. Але як што любіў гэтага трусінага хлопчыка, дык стараўся з усіх слімаковых сіл. Пачакай тут. Я знайду што-небудзь для страхі. Ох. Зірні, слімачок, што я зрабіў. А ты нічаготкі не падрыхтаваў. Ну ідзі. Калі ўсё будзе гатова, я пайду па ахтіка. Уяўляю, як ён будзе шкадаваць, што страціў такога ўмелага сябра.
Ухтик пераўзыходзіў сябе. Ні разу не спатыкнуўся, нічога не пабіў і нават не наступіў сабе на вуха. Вось хацінка дык хацінка. А зараз я прывяду Ахціка. Хай паглядзіць, як трэба будаваць. Ухтик яшчэ ніколі не перабягаў пералесак так хутка. Ну, куды ён схаваўся? Ён гэта наўмысна зрабіў, каб я не мог пахваліцца. Расчараваўся Ухтик. Але ж тут яму да галавы прыйшло нешта нашмат горшае. Або ён шукае іншага сябра. Я яго пакрыўдзіў, дык нашто яму сябраваць з такім звадлівым трусам, як я? Ухтик быў несуцешны. Ён плакаў так доўга, пакуль неба над пералескам не паружавела ад вячэрняга сонца, а ў лесе не пачало хутка змяркацца. У тым самым лесе, дзе згублены Ахцік тросся ад страху. Ён быў у роспачы, што ніколі не знойдзе сцяжынкі да хаты. І больш за ўсё баяўся таго, што з-за пары бязглуздых словаў страціў добрага сябра. Хто ведае, можа тым, што абодва перасталі баяцца толькі за сябе, яны знайшлі найлепшы спосаб, як зноў знайсці адзін аднаго. Пераклад Вероніка Бялькович. Чытала Руся Шукюрова.